Запіс зроблены ў рамках этнаграфічнага праекта «Гутарка», Ашмянскі раённы цэнтр культуры. Успамін пра традыцыйнае беларускае вяселле ад Заянчкоўскай Марыі Михайлаўны. Завуць мяне Заянчкоўская Марыя Михайлаўна. Мне 67 гадоў. Нарадзілася я ў вёсцы Ступкоўшчына ў Ашмянскім раёне. Зараз працую ў аддзеле рамёстваў традыцыйнай культуры. Хачу расказаць пра як праводзілася даўней вяселле на вёсцы. Будзе вяселле вельмі даўнейшага парадку. Пра тое, як яшчэ выходзіла замуж моя матуля, якая часта расказвала нам, і крыху нейкае яшчэ тыя парадкі мелі месца на нашых вяселлях. Не так, ні адна таямніца чалавечага жыцця не цікавіла, не хвалявала так, як хвалявала таямніца сужэнства. З гэтай прычыны было зложана вельмі многа розных прыказак, розных гаданняў. Усім вельмі хацелася ведаць, якое яно будзе, тое сужэнства, якое будзе тое жыццё. Пачыналася ўсё з таго, што вельмі з ранняга ўзросту дзяўчаты мусілі дбаць пра сваё, так сказаць, пра пасаг. Яшчэ да гэтага, каб перад усімі тымі вяселлямі, знаёмствамі людзей, маладзёжы, хаця яны былі знаёмыя, мела месца сватанне. Это быў вельмі цікавы такі абрад на нашай тэрыторыі. Для таго, каб сасватаць маладых, пасылаўся сват. Для пачатку сват хадзіў да прыглядаўся да той дзяўчыны, ці што яна ўмела, з якой яна была сям'і, ці былі ў парадку адносіны паміж бацькамі да астальнога побыту. Вельмі хацелася аддаць дзяўчыну замуж як і цяпер, так і тады. У больш такую багацейшую, крапчэйшую сям'ю, больш да такіх людзей добрых, гаспадарлівых, працавітых. Для гэтага і было тое, што засылалі свата. Сват прыходзіў, глядзеў больш бліжэй, калі дзяўчына была не вельмі знаёмая, знаёміўся. Нават было такое, што можна яшчэ там з-пад цішка дзе-небудзь запытацца ў каго, што яна сабой уяўляе, і тады ўжо прыходзіў сват на запытанне. Ці можна прыводзіць ці можна прыходзіць у сваты, ці не трэба. Калі нават былі такія, і нерэдка, былі нечаста такія случаі, што маладыя маглі нават і адказаць, калі там што-небудзь не падабалася, у чым маглі адказаць для того засватання. Дзяўчаты вельмі трапятліва адносіліся да гэтага. Бывалі такія моменты, калі быў адвент, і яшчэ ніхто у адвенце, як зазвычай у посці, у адвенце не жаніліся. І калі хлопец вельмі ўжо ж узяў заляцацца да той маладой дзяўчыны, адна другой гаварылі: глядзі, як у адвенце, дык у каждым маменце, а ў мяса едзеш ці паедзе. Ну і другія такія падобныя здарэнні. Ну і вось з тога засватання, калі прыйшло ўжо да спадобы, тая маладзёж знаёмілася і давалі згоду, каб сваталіся. Прыходзіў сват у дом да той дзяўчыны. Прыходзіў, павінен быў разаслаць хусцінку адразу, палажыць хлеб з солей, паставіць бутэльку і расказаць, з чым ён прыйшоў. Гэта таксама перасыпалася тымі жартамі, усякімі рознымі, што у вас наш тавар, ваш купец, там і таму падобнае. Начыналіся, пасля это называлі дагаворамі, як гэта ўсё будзе праходзіць. Назначалася дата, дзень вяселля. Вяселле абавязкова было са шлюбам. Тады яшчэ не было такога, што прыходзілі, распісваліся і жылі так. Шлюб быў абавязковы. І вяселле мусіла быць нават у самай такой сціплай, у самай такой, будзем казаць, беднай хаце.
без вяселля не абходзілася. Чым маглі угашчалі, што маглі дарылі, давалі падаркі, прэзенты для радні жаніха, і вяселле ўсё роўна троху грала музыка, вяселле хоць невялічкае было абавязковым. Дальше скажу, чаму абавязковым быў шлюб. Шлюб быў абавязковым і не ўзнікала нават ніякіх пытанняў за тое, што шлюб гэта было благаславенне бацькоў, благаславенне неба, Бога. Калі бы маці, бацькі благаслаўляць сваё дзіця на шлюб, яны даюць сваё дабро, яны даюць права ісці, жыць разам, падаваць і ражаць дзяцей. А жыць без шлюбу абазначала даць, бацькі давалі сваё благаславенне на грэх, на тое, што чалавек, а цяпер гэта грэшна, а ў тыя даўнейшыя вельмі часы было яшчэ больш грэшна, бо гэта лічылася асноўным грахом для чалавецтва жыць бесшлюбна. Зараз троху ўсё сцерлася, многа разводаў, людзі не могуць жыць па аднаму з малада, жывуць так. Ну, як прыходзілі сваты, пасля таго бацькі маладой, гэта не лічылася за стыдна, гэта не лічылася за ганьбу, мелі магчымасць ехаць на пераглядзіны. Чым жа займаецца, як жыве, якую вядзе гаспадарку ягоная, бо так, ну, той выбраннік іхнай дочкі. Прыязджалі і не стыдаліся. І нават тады, калі ўжо было дагаворана, і не ведалі людзі, што іх чакае, маглі адказаць, адмовіць у тым вяселлі. Калі было тое непрыбраная хата, калі была там гаспадарка не ў парадку, падпёрты там зваліўшыся платы, камяны, калі былі другія там непарадкі, часамі выпівалі за лішне, часамі там маглі нават і пабіцца, і бацька з маці маглі адказаць у тым, што вяселля не будзе, не хочуць аддаць туды сваю дачку, бо такое яе чакае жыццё. Зазвычай ішлі замуж у хату да мужа, бо ён там не раз жыло і па некалькі нявестак, у тыя невялічкія цесныя хаты. Затое дзяўчатак малых з дзяцінства прывучалі да пакладзістасці, да ўступчывасці, каб не былі яны нейкімі там прагнымі, сквапнымі, ну, бо жыць прыходзілася вельмі доўгія гады пры бацьках, пры сям'і свайго мужа. Тады, і калі ўжо ўсё прыходзіла да згоды, пачыналі ладзіць вяселле. Вяселле пачыналі ладзіць з двух старон. Найчасцей вяселле было ў маладой. Малады дбаў пра музыку, маладая дбала пра ладзіцца вяселле, колькі будзе запрошана тых дзяўчат дружкамі. У нас яшчэ іх называлі асістэнткамі. Малады прыводзіў асістэнтаў, то есть нежанатых маладых хлопцаў сваёй радні ці сяброў сваіх, таксама як і маладая. Маладая павінна была прырыхтаваць для сваіх дружкаў, для асістэнткаў кожнай кветачкі, якімі ўпрыгожвалася галава, або чапілі іх да сукенкі пазней. Кожная асістэнтка давала для свайго асістэнта, давала кветачку, якую таксама чапілі да касцюма, да піджака. Это такая вось прыгожая старана того вяселля. Маладая, ну, як убіралася ў белую сукенку, якая была, але павінна была быць белай, чыста белай, вэлю надзевалі. Вэлю надзевала ей маці, прыцэпліваўся міртавы вяночак, які пасля свянціўся падчас шлюбу. Гэта абазначала тое, што маладая захавала сябе ў чысціні, ў дзявоцтве. Ну, вось падыходзіў той дзень вяселля. Ну, не трэба казаць пра тое, што гэта вельмі ўсё прыбіралася, чысцілася, наймаліся кухаркі. І нават другі раз і не адна тая кухарка, калі вяселле было тут крыху большае.
Ну вось выходзіла тое вяселле. Са стараны маладога яшчэ маглі папрасіць пасаг. І вельмі часта гэта бывала. Чамусьці не ведаю, мне ніколі не падабалася, што нявеста павінна была маладая выдаць той пасаг. Часамі давалі тую карову, адмервалі там крыху зямлі, як некалі гаварылі валока. Тую зямлю крыху давалі за маладой, давалі яшчэ тую карову, грошы тых вельмі, можа, там і не было. Ну, і жылі сціпла, ну, давалі, як кажуць, тое, што было з гаспадаркі. Ну, і вось прыехаўшы на вяселле, малады заходзіў у хату, маладая сядзела за сталом са сваімі дзяўчатамі, са сваімі каліжанкамі, сядзела за сталом. Калі прыходзіў малады, пазней маладая выводзіў маладую за стол, і вельмі рэдка сядалі яшчэ маладыя, радня маладой сядала да стала перад тым, як ехаць да шлюбу. Дзе сядалі, садзілі радню маладога, а дзе адразу забіралі маладую і ехалі да шлюбу. Перад гэтым маладая павінна была даць ручнік сваей работы для старшага свата. Сватам быў той, хто сасватаў тую пару, або быў бацька, хросны бацька маладога. Таксама у шлюбе са сваці, з жонкай сваей, аддаваўся ручнік для свата. І выводзілі маладую, ехалі сядалі на прыбраную брычку. Звычайна яна там, можа, была адна ў той вёсцы, не ў кожнага ў гаспадарцы была брычка. Перад тым, як сядаць у брычку, усё вяселле маці з бацькам абносілі хлебам, солі і пасыпалі зернем. Усё гэта вяселле павінна для таго, каб зберагчы маладых у дастатку, каб былі яны пры хлебе, каб была ў іх дружная сям'я. Абавязковая была часть гэтага абраду, абнесці ўсё вяселле, усе павозкі, усе вазы, усё вяселле, як ужо сядала, абавязкова павінны былі абнесці хлебам з солью ды пасыпаць на маладых, на ўсе тыя вазы, абсыпаць зернем. Ну, другія ехалі на возе, засцілялася гэта дамашнімі хатнімі тканымі посцілкамі, дзе прыгожымі, чыстымі. Тымі посцілкамі засцілалася, прыбіралася тая брычка, вешаліся, прыбіраліся нейкія там стужкі, да дугі коня вешаліся званочкі. Яшчэ былі такія шаргуны. Гэта такая вялікая колькасць такіх шарыкаў металічных. Яны вельмі создавалі такі своеасаблівы такі звон. І здалёк можна было чуць, што едзе вяселле, бо сильна тыя звенелі шаргуны, званочкі у каней пад дугой. Ехала вяселле. Прыехаўшы да шлюбу, вяселле спатыкаў ксёндз. Да алтажа становіліся, бралі шлюб. Пры гэтым удзельнічала ўсё вяселле. Усе мелі коні, кожны мог прыехаць на сваім каню са сваей сям'ёй на то вяселле. Коні тыя стаялі прывязаныя. Было вельмі нават і прыгожа. Я сама яшчэ помню, у глыбокім дзяцінстве прыходзілася видзець тое вяселле, як яно ехала праз нашу вёску. Дальше, после шлюбу, маладыя вярталіся назад, дзе знаходзілася вяселле, назад дадому. Пакуль яны ехалі, іх некалькі разоў маглі затрымаць, а можна нават, калі вяселле было, касцёл быў у суседняй вёсцы, то нават і ў суседняй вёскі маглі затрымаць тое вяселле. Называлася на той час гэта жэрдка. Убраная тая нейкая жардзіна у кветкі, у стужкі, якую трымала маладзёж, мужчыны і жанчыны прыходзілі. Усім хацелася, это было вельмі такое вялікае здарэнне, вяселле, не кожны раз, не часта яно было. Ну і яны выходзіў сват, а нават калі-небудзь і маладыя выходзілі, если іх там сильно прасілі, каб давалі гасцінец, давалі бутэльку, давалі цукеркі, калі яны былі, давалі кусок пірага,
дзяліліся сваёй радасцю з усімі. І так было некалькі тых жэткаў. Пакуль праедуць, если была вёска калі вялікая, то некалькі разоў затрымлівалі тых маладых. І ўсюды павінны былі даць гасцінец. Маладыя спатыкаліся з хлебам і соллю, які павінны былі ўзяць ад бацькоў. У некаторых мясцінах хлеб адкусваўся, у некаторых маладыя проста бралі яго з сабой, неслі, ставілі на стол перад сабой, дзе яны сядзелі. Сталы былі накрыты вельмі сціпла. Найбольш была, хто мог, білі тое парася, каб зрабіць той стол больш такім шикарным, багатым. Часамі здаралася так, што было вельмі сціпла. Тое, што елі самі, толькі было гэта больш, каб хваціла ўсім. Гэта рыхтавалася капуста, магла быць і квашаная, магла быць і цяпер, калі это было лета, то проста прыгатаваная. Розныя там кісялі, гатаваліся кісялі, іх любілі. Гатаваліся з бульбы вельмі многа тых страў. Нават падавалася яшчэ і страва, скажем, вельмі простая, такі, як на вёсцы называлі крупнік. Цёплы, гэта на заўтра ўжо было больш, што елі проста той прыгатаваны крупнік. З тым крупнікам звязана было таксама вельмі многа цікавых. Калі ён быў густы, стараліся яго зрабіць больш густым, больш такім адвараным, каб ён быў добра распараны. Тады лічылася, што будзе жыццё не пустым, каб ён быў смачны. І рыхтавалася многа малочных страў. З тварага пякліся, мы цяпер бы казалі, запяканка. Тады гэта проста быў пірог, які там з тварагом. Вельмі многа было на вяселлі пірагоў, бо ніхто не ішоў на вяселле проста так. Кожны нёс свой пірог. Нехта мог прынесці вялікую кучу бліноў. Если у каго быў мёд, здабрывалася гэта, палівалася тым мёдам. Стараліся, і дзякуючы таму, што кожны нешта прыносіў на тое вяселле. Тое вяселле было ўжо ж і не такім там зусім такім слабенькім. Есці хватала ўсім. Гарэлку таксама практыкавалі. Кажуць, вяселле было, гарнец водкі выпілі. Колькі лезла ў той гарнец, я не ведаю, неяк не давялося мне помніць. Чамусьці гэта тым гарцам тое меналі, тую водку, што гарнец і водкі выпілі. Тады маладая перад тым, як начаць танцаваць на тым вяселлі, размовы вяліся вясёлыя. Пака вяселле не началі бацькі, не выходзіў ніхто танцаваць. Ні маладыя, ні старэйшыя. Усе чакалі, калі начаць вяселле, гэта было памагчы маладым начаць сваё жыццё. Бацькі бралі хлеб з солей у рукі, і бацька запрашаў маці да танцу, выводзіў. Танцавалі яны недоўга. Зазвычай маці былі вельмі уражаныя тым вяселлем. Хацелася крыху нейкая скруха, хацелася плакаць, гледзячы на тое сваё дзіця. Бо крыху адрознівалася тое жыццё ад цяперашняга. Это бацькі і маладога, і маладой? Бацькі маладой і маладой, две пары. Бралі хлеб і танцавалі, музыка грала. Зазвычай такі больш ціхі, спакойны танец, і бацькі танцавалі. Пасля таго малады мог запрасіць маладую на танец. І, значыць, усе танцавалі, у круг бралі, выходзілі, у круг бралі тых бацькоў з хлебам, кругом іх танцавалі. Маглі нават такім хараводам, узяўшыся за рукі, танцаваць. Это ўжо не было там вялікага значэння, як вяселле начыналася з танца бацькоў. Пасля гэтага ўжо можна было ўсім танцаваць. Спявалі вельмі многа розных песняў. Грала музыка была, гармонік, цымбалы. Розныя былі, у каго на вёсцы, якія былі там.
Музыканты имелі нейкі там інструмент, кожны мог прыйсці паграць на тое вяселле. Вельмі там не сильно каштавала дорага, бо кожны ведаў, што дорага плаціць няма чым, але кожны хацеў пастарацца для той маладой пары, для ягоных бацькоў, каб ужо было то ўсё цікавей, весялей. Ды кожныя людзі, соседзі прыходзілі, глядзелі на тое вяселле, стаялі ў старане. Іх тоже не абходзіла тое, што яны пашлі непачаставанымі. Кусок пірага да той гарэлкі давалася кожны раз. Дальше вяселле гулялі так да вечара, да ночы, да раніцы. Каму як што ўжо хацелася, так столькі было і вяселля. На раніцы ішлі на вяселле ўжо на маршы. Перад маршамі маладая на раніцы дарыла радню маладога. Для маці, яка зазвычай гэта была вялікая хустка, гаварылі з кашаміру, прыгожая, а зазвычайна яе стараліся недзе купіць, прыдбаць яшчэ задоўга да вяселля. Яе дзяржалі ў тым куфры для пасажнаму, каб яна шанавалася, захавалася, каб у прыгожым выглядзе яе падарыць для той маці. Даваўся кусок адрэз на сукенку. Магла быць яшчэ прыгатаваная вельмі прыгожая посцілка, выткана сваімі рукамі. Так адорвалася ўся радня маладога. Калі ў яго былі сёстры, браты і кумы, хросныя ягоны, таксама получалі ад маладой падарак. Тады радня дарыла маладых. Прыносілі ў падарак розныя таксама патрэбныя вельмі рэчы, начинаючы з посуду, канчаючы рознымі там тымі посцілкамі, прастынямі, тымі рознымі там накідкамі на падушкі. Усё было зроблена сваімі рукамі. Выткана, вышыта, змерашкавана прыгожа, курунамі рознымі. Маладая получала ад усёй радні падаркі. Гэта ўсё далучалася да ейнага пасагу. Пасаг знаходзіўся ў куфры. Зазвычай пасля, ўжо пазней, сталі даваць шафу, а для пачатку яшчэ вельмі даўно даваўся куфр. У тым куфры ляжала ўсё, што патрэбна было для маладой на першую пару ейнага жыцця. І бялізна, і таксама некалькі пар тых кашуль, там спаднічка, там і фартушкі розныя, хусцінкі. Таксама быў прыгатаваны яшчэ для маладога, бо з першага дня яго ўжо свайго сумеснага жыцця маладая павінна была апрануць маладога сама. Павінна была даць яму на раніцы свежую чыстую кашулю, якую пашыла. Таксама у асноўным самі шылі, кожны павінен быў умець, знаць гэта, бо не было ж там пашоў да купіў, і грошы, і тых магазінаў столькі не было. Маладая давала кашулю для маладога, павінна была мець для яго бялізну, бо прыехаўшы да свякроўкі, яна павінна была засцяліць ложак сваей пасцелі, сваёй посцілкай закрыць яго прыгожа. І чым ён быў бялейшы, тым прыгажэйшы, тым больш ганарылася свякроў. Магла нават і паказаць сваё, гэта ж нявестка прынесла прыгожы ручнік, павешала, каб выцерціся на раніцы. Прыгожа засцяліла ложак, а якія мяккія прыгожыя падушкі. Гэта ўсё таксама залічвалася на тое, што маладая была не гультайка, яна працавала, з дзяцінства дбалі пра гэта і бацькі, і яна. Тады ігралі маршы. Музыканты падходзілі да кожнага з прывітаннем, з добрым настроем, дображычліва гралі музыку, якую маглі нават заказаць на свой выбар, хто якую хацеў. За гэта крышачку прыплачвалася, хто меў нейкі грошык. За гэта прыплачвалася і гэтым разлічваліся з маладымі. Вельмі было многа розных там жартаў на гэту тэму, што маладыя жартавалі,
асабліва тыя дружкі маладой з тымі хлопцамі, дзяўчаты, жартавалі, смяяліся. На гэтым васэллю часта нараджаліся другія вяселлі, хтосьці з кім знаёміўся, хтосьці да каго прыглядаўся. І, можа, нават калі-небудзь і не бачыў, і не прыкмячаў тую дзяўчыну або тога хлопца, а тут, пабыўшы разам тое вяселле, неяк збліжаліся, і пасля таксама выпадала часта, што і потым пасля таксама і жаніліся. Вяселле расходзілася, ужо малады павінен быў забраць да сябе, да сваей хаты, да сваей сям'і. Ехалі маладыя, маладая развітвалася з усімі, хто прыходзіў, і з суседзямі, і з дзяўчатамі. Часамі плакалі. Было таксама вельмі так, узрушальны гэты быў момент, калі маладая мусіла пакінуць сваё жыллё, сваіх бацькоў, сям'ю, сясцёр, там, братоў, падруг, куліжанак, і проста паехаць з маладым. Хоць бы гэта было там і не вельмі як і далёка, але ўсё роўна гэта было вельмі нова, вельмі было так незнаёма тое ўсё, у каго які там уклад тога жыцця. Маладая развітвалася, і ставілі на воз той куфар з ейнымі пасагам, з падарункамі, з тымі ўсё, што было для яе дадзена. Калі давалася карова, то яе таксама прывязвалі да тога возу, і малым ціхім крокам усё гэта ад'язджалася на старану маладой. Прыязджала маладая, там таксама быў накрыты стол. Стол быў, называлася, гэта у нашых мясцінах называлася лупкі або круглы стол. А ўсё за тое, што прыходзілі маладыя са стараны маладога і таксама прыносілі той пірог, тую бутэльку. Усё гэта аставлялася ў маладога. Да маладой гэта не вязлося. А пасля ўжо, як прыязджалі разам з маладой, гэта ўсё выкладвалася на стол і прадаўжалася. Яшчэ была вячэра, скажем, вяселле было, шлюб быў у суботу, гулялі цэлы дзень, цэлую ноч, а тады ўжо ў нядзелю маладую забіраў малады. І гэта ўсе тыя лупкі прынесеныя выстаўлялі на той стол, і яшчэ прадаўжалася гулянне да ночы. Не ведаю, хто там сколько гуляў, но это ўсё. Ну і назаўтра ўжо начыналіся будні. Ужо маладая павінна была ўстаць, пакарміць жывёлу, ухадзіць, да каровы, якую рана трэба было падаіць і выпусціць. Павінна была прыгатаваць сняданне, адправіць мужа да працы, ну і таксама уваходзіць ужо ў свае будні, у адносіны да свякрухі, у адносіны да яе сям'і. Добра, калі гэта была яна яшчэ адна. Если ўжо яна прыязджала і было там ужо тых нявестак, маглі быць нават і две, бо дзецца не было куды, і ўсе мусілі там жыць, пакуль яшчэ там штосьці, дзе маглі збудаваць сабе. Такое было і жыццё.